Біблія на беларускай мове. Пераклад Васіля Сергеевича Сёмухі. Быццё. Раздзел 1. На пачатку стварыў Бог неба і зямлю. А зямля была нябачная і пустая, і цемра над безданню, і Дух Божы лунаў над вадою. І сказаў Бог: хай будзе святло, і сталася святло. І ўбачыў Бог святло, што яно добра, і аддзяліў Бог святло ад цемры. І назваў Бог святло днём, а цемру ноччу. І быў вечар, і была раніца, дзень адзін. І сказаў Бог: хай будзе цвердзь пасярод вады, і хай аддзяляе яна ваду ад вады. І стварыў Бог цвердзь, і аддзяліў ваду, якая пад цвердзю, ад вады, якая над цвердзю. І сталася так. І назваў Бог цвердзь небам, і быў вечар, і была раніца, дзень другі. І сказаў Бог: хай збярэцца вада, якая пад небам, у адно месца, і хай явіцца суша. І сталася так. І назваў Бог сушу зямлёю, а збор вады назваў морамі. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І сказаў Бог: хай уродзіць зямля зеляніну, траву, каб сеяла насенне, дрэва плоднае, каб радзіла паводле роду свайго плод, у якім насенне яго на зямлі. І сталася так. І ўтварыла зямля зеляніну, траву, што сеяла насенне паводле роду яе, і дрэва, што радзіла плод, у якім насенне паводле роду ягонага. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І быў вечар, і была раніца, дзень трэці. І сказаў Бог: хай будуць свяцілы на цвердзі нябеснай дзеля аддзялення дня ад ночы, і на азнакі і поры, і дні, і гады. І хай будуць яны свяцільнямі на цвердзі нябеснай, каб свяціць на зямлю. І сталася так. І стварыў Бог два свяцілы вялікія, свяціла большае, каб кіраваць днём, і свяціла меншае, каб кіраваць ноччу, і зоркі. І паставіў іх Бог на цвердзі нябеснай, каб свяціць на зямлю, і кіраваць днём і ноччу, і аддзяляць святло ад цемры. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І быў вечар, і была раніца, дзень чацвёрты. І сказаў Бог: хай утворыць вада паўзуноў, душу жывую, і птушкі хай паляцяць над зямлёю па цвердзі нябеснай. І стварыў Бог рыб вялікіх, і ўсякую душу жывёл паўзуноў, якіх утварыла вада, паводле роду іх, і ўсякую птушку крылатую паводле роду яе. І ўбачыў Бог, што гэта добра, і дабраславіў іх Бог, кажучы: пладзецеся і множцеся, і напаўняйце воды ў морах, і птушкі хай множацца на зямлі. І быў вечар, і была раніца, дзень пяты. І сказаў Бог: хай утворыць зямля душу жывую паводле роду яе, быдла і гадаў, і звяроў зямных паводле роду іх. І сталася так. І стварыў Бог жывёл зямных паводле роду іх, і быдла паводле роду яго, і ўсіх гадаў зямных паводле роду іх. І ўбачыў Бог, што гэта добра. І сказаў Бог: створым чалавека паводле вобразу нашага, паводле падабенства нашага, і хай валадараць яны над рыбамі марскімі, і над птушкамі нябеснымі, і над быдлам, і над усёю зямлёю, і над усімі гадамі, што поўзаюць па зямлі. І стварыў Бог чалавека паводле вобразу свайго, паводле вобразу Божага стварыў яго, мужчыну і жанчыну стварыў іх. І дабраславіў іх Бог, і сказаў ім Бог: пладзецеся і множцеся, і напаўняйце зямлю, і валодайце ёю, і валадарце над рыбамі марскімі, і над птушкамі нябеснымі, і над усякай жывёлаю, што поўзае па зямлі. І сказаў Бог: вось я даў вам усякую траву, што сее насенне, якая ёсць на ўсёй зямлі, і усякае дрэва, у якога плод дрэўны, што сее насенне. Вам гэта будзе ежаю. А ўсім звярам зямным, і ўсім птушкам нябесным, і усякаму, што поўзае па зямлі, у якім душа жывая, даў я ўсю зеляніну травяную на ежу. І сталася так.
І ўбачыў Бог усё, што ён стварыў, і вось добра вельмі. І быў вечар, і была раніца, дзень 6.